Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У выпадку мірнага сыходу з пасады Александра Лукашэнкі, то ён атрымае гарантыі бяспекі і абяцае яму гэтыя гарантыі Святлана Ціхановская. Праўда, ёсць адна ўмова. Гэтыя гарантыі Лукашенко атрымае ў тым выпадку, калі сыдзе па-людску. Ці мае права Святлана Ціхановская даваць гарантыі бяспекі Александру Лукашэнку і ці дастаткова для атрымання гэтых гарантый проста вось сыходу па-чалавечы? На гэтыя ды іншыя пытанні мы зараз паспрабуем знайсці адказа разам з маім госцем. Са мной на сувязі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, палітычны аналітык Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, я так паглядзеў, пачытаў ваш допіс у Фейсбуку. Вы катэгарычна не падтрымліваеце чамусьці Ціхановскую у гэтым менавіта яе намеры. Такім чынам праз гарантыі Лукашэнку паспрабаваць вырашыць канфлікт, які зараз адбываецца ў беларускім грамадстве. Чаму? Па-першае, гэта ніяк не вырашыць ніякага канфлікту, бо Лукашенко ўжо паказаў, што сыходзіць не збіраецца, і той факт, што ён брацаў зброі, бегаў з аўтаматам, ён паказаў, што будзе змагацца за сваю ўладу да канца. То бок не аддасць, пакуль яго не забіюць, як ён сказаў гэта, выступаючы перад працоўнымі беларускіх заводаў. Гэта першы момант. Другі момант, гэтыя гарантыі можна даваць толькі ў тым выпадку, ці ввогуле не даваць, а казаць пра нейкія магчымыя гарантыі толькі ў тым выпадку, калі ёсць сіла, магчымасці, рэсурсы змусіць Лукашенка да сыходу без ніякіх гарантыяў. То бок вось у нас сіла за Ціхановскай Святланы, агромістая маса людзей, якая гатовая зрынуць Лукашенка ў любы момант. І вось ставіцца дыктатар перад выбарам. Альбо ты заўтра сыходзіш, а лепей сёння зараз, альбо мы цябе зрынем і павесім там на слупе, калі ты не сыдзеш добравольна. Вось тады можна весці нейкую размову пра магчымыя гарантыі, калі у цябе ёсць сіла рэалізаваць ці забраць гэту ўладу, не абапіраючыся на нейкія перамовы. Трэці момант. Нема ввогуле нават умоваў для нейкіх палітычных перамоваў, дыскусіяў, калі мы прыгадаем той же круглы стол у 1989 годзе у Польшчы. Там быў сур'ёзны крызіс і быў працэс упадку кантроля з боку ўлады. І тады апазіцыя, безумоўна, мела ўсе магчымасці, рэсурсы дзеля таго, каб зрынуць сістэму камуністычную без дыялогу, але выбралі шлях такі мірнага пераходу. Тады вялася гутарка пра пэўныя гарантыі, то мы памятаем, што Ярузельскі, які ў 81-83 годах увёў вайсковае становішча, стаў прэзідэнтам Польшчы ў 89 годзе. Але мы не бачым нават гэтага дыялогу, нейкага жадання прадстаўнікоў улады, атачэння Лукашенка весці перамовы з координацыйнай радай, тым больш, што увесь амаль яе склад прэзідыума сядзець у вязніцах. Не весці перамовы з Ціхановскай гэтага няма. То пра якія гарантыі? Выходзіць, што гэтыя словы абсалютна пустыя, не маюць пад сабой ніякай палітычнай глебы. Гэта выказванне ў пустату для нейкай палітычнай сенсацыі без нейкай, безумоўна, прагматычнага ці палітычнага падложжа. І апошні момант, што азначае сыдзе мірна. З якога моманту мы кажам пра тое, што вось наступіў тая мяжа, пасля якой сыход Лукашенка будзе лічыцца немірным. То бок, што вось да моманту заявы Ціхановскай, то бок да 16 верасня, яшчэ ёсць шанс, што Лукашенко можа сысці мірна і атрымаць гарантыі. Гэта пасля таго, як былі сфальсіфікаваныя маштабна выбары, як былі забітыя людзі, як быў гвалт, рэпрэсіі, катаванні, безумныя рэчы тварыліся у Беларусі. То бок з 9
з 9 жніўня па 16 верасня гэты перыяд мы як бы скрэсліваем, яго ў гісторыі няма, нічога кепскага не адбылося, ёсць яшчэ шанс мірнага сыходу Лукашенка, і пад гэты мірны сыход даюцца гаранты. Ну добра, давайте допустим наступная, такая абсолютно гіпотетычная сітуацыя. Лукашенко год кіруе, 2 гады кіруе, на працягу гэтых 2 гадоў наступнага ягонага кіравання забіваюцца людзі, выкрадаюцца людзі, выкідаюцца за межы краіны, то бок праводзяцца тотальныя рэпрэсіі. Ну, а потым ён вырашае, ну добра, ну давайте, вось я мірна сыйду, і мне за тое, што я зрабіў на працягу гэтых 2 гадоў, мне нічога не будзе, я вам аддаю ўладу. То бок гэта будзе лічыцца таксама мірны сыход. Да якога моманту Лукашенко, гэты вот я задаю пытанне і для слухачоў, і для Светланы Ціхановскай, да якога моманту і ад якога моманту па-чалавечы гэта лічыцца і будзе ўкладацца ў сістэму гаранты. На маю ўласную пункт гледжання як чалавека, як беларуса, ну нема такой, ужо мірнага сыходу не адбудзецца. Ужо пролілася кроў, і за гэтую кроў трэба адказваць. І адзіная гаранта, як напісаў у сваім допісе ў Фейсбуку, можа быць толькі тое, што Лукашенко будзе гарантаваны справядлівы суд. Ніякіх іншых гарантыяў ніхто на сённяшні момант даваць яму не можа і не мае маральнага, на маю думку, права. Але давайте уявім сабе такую гіпатэтычную сітуацыю, што вось сядзіць зараз, можа быць, там Лукашенко і думае пра сябе. А можа і праўда, ну яго, як ён там сказаў, перасядзеў я ўжо троху, можа час сыходзіць, тут вот мне і нават на заводах крычаць сыходзь і гэтак далей. Ай, пайду я. І тут падумае, але ж вот ёсць пытаннічкі, там, і суду неяк там не хочацца, і за краты не хочацца, і таму буду стаяць да апошняга, і буду страляць, можа быць, калі мяне тут вот будуць зрынваць, і это зрынанне будзе не проста на пенсію, а на лаву падсудных. Можа быць, хаця б сыходзячы з гэтага, каб вот не было страляніны, не было там крыві, уже забыцца на тое, што было, і хаця б так дамовіцца, паддаць гэтыя гаранты. Ну, знову вяртаемся да пытання. Калі гэты будзе вось момант, да якога моманту, ну, то бок гаранты з аднаго боку, а з іншага боку павінен быць ультыматум. Як я ўжо казаў, вось ставіцца ультыматум. Александр Лукашенко. Добра, мы гатовы гіпатэтычна, персанальна я не гатовы. Александр Лукашенко, добра, сыходзячы з агульнага добра, каб спыніць не было крыві, вось даем табе тыдзень, каб ты сабраў рэчы свае ўласныя, каб ты выехаў з краіны. Тыдзень даем табе, а потым мы будзем реально скідаць цябе, пачнуцца нейкія актыўныя дзеянні, як агульнанацыянальны страйк ці агульнанацыянальны марш, які фактычна прывядзе да зрынання цябе як узурпатара улады. Ну і вось пасля гэтага тыдня павінны быць нейкія дзеянні, але напэўна гэтага не будзе. І тое, што ў яго галаве, я магу сказаць прыблізна, што ў яго ў галаве. У яго ў галаве ўтрымацца пры ўладзе любымі спосабамі. Ён не збіраецца сыходзіць, ён не збіраецца аддаваць, дзяліцца сваёй уладай, нават гэтыя размовы пра канстытуцыйныя рэформы абсалютна гіпатэтычныя, абсалютна маніпулятыўныя. І трэба сыходзіць менавіта з яго рэальных дзеянняў, якія ён ўжо зрэалізаваў, з ягоных рэальных рашэнняў, якія паўплывалі на мільёны людзей у Беларусі, якія прывялі да кровапраліцця. І трэба менавіта з гэтага сыходзіць, калі мы кажам, ввогуле падымаем гэтую тэму гарантыяў. Я лічу, што ён павінен адказаць за свае дзеянні, за 26 гадоў кіравання, 20 з якіх былі абсалютна неканстытуцыйныя, якія базаваліся на фальсіфікацыях і на сілавых метадах кіравання, ён павінен за гэта адказаць. І я сумняюся, што ў яго такі рацыянальны падыход, добра, вось я засідзеўся, давайте пачнем дыялог, бо калі мы кажам пра нейкія ввогуле гіпатэтычныя нават магчымасці гарантыяў ці перамовы, то трэба пачынаць з таго, што мы маем. Патрэбна нейкая пляцоўка для перамоваў, той жа круглы стол,
першым крокам павінны быць нейкія сігналы з боку улады, давайте вызвалім усіх палітычных вязняў. Ці мы гэта назіраем на сённяшні момант? Не. Колькасць палітычных вязняў павялічваецца. На сённяшні дзень мы не маем ніводнай крымінальнай справы, узбуджаныя по факту рэпрэсіяў, катаванняў, збіццяў, забіццяў дэманстрантаў падчас 19-11 жніўня. Дзе гэтыя сігналы з боку улады, што Лукашенко гатовы пайсці на нейкія перамовы, а даваць гаранты на далёкую перспектыву, гэта, на маю думку, палітычна неадказна. Я вот зараз читаю каментары, но першым я да каментароў я яшчэ узгадаю, вот калі браць канкрэтную цытату Святланы Тихановскай, то яна кажа так, што вядома, гаранты бяспекі будуць. Вядома, калі мірна сыдзе па-чалавечы, то такая верагоднасць ёсць. Можна нават сказаць упэўненасць. Асабіста я павінна гаварыць за ўсіх людзей. І меркаванне ўсіх людзей будзе ўлічвацца ў гэтым пытанні. Я вот читаю меркаванне людзей зараз у нас у каментах. Олег Яковлев, 26 гадоў ён забіваў і гвалтаваў, і што, прабачым? І гэтак далей. Тацяна Егорова, не можа быць ніякіх дамоў з забойцамі, на мой погляд. Тое ж самае людзі вось пішуць праз адзін каментар. І ў такім выпадку, калі чытаць вось гэтыя каментары і потым чытаць Тихановскую, узнікае пытанне, а яна ўвогуле не мае нейкае права казаць пра нейкія гарантыі? Там я не ведаю, ці гэта цытата была там у тэксце карэктна. Можа, яна казала, што яна не мае права казаць ад імя ўсіх людзей. Трэба запытацца, я думаю, што непасрэдна у Светланы Тихановскай, калі мы кажам пра яе пазіцыю, я думаю, што тут трэба ўсё ж такі нейкія паясненні, што яна мае пад словамі гаранты бяспекі. Тут была такая дыскусія таксама на маёй старонцы, што магчыма, яна мела на ўвазе гаранты бяспекі, што яго адразу не заб'юць, а ён дачакаецца суду. Але гэта знову інтэрпрэтацыі, якія сыходзяць з таго, што яе пасыл быў зусім неясны. А палітык, асабліва ў такіх вельмі вострых пытаннях, павінен быць у сваіх выказваннях ясны і дакладны, каб не было нейкіх інтэрпрэтацыяў. Я яшчэ раз падкрэслю, што адзіная гарантыя гэта тое, што не будзе нейкага там суду лінча у адно дачыненні не да Лукашэнкі, ягонага атачэння, а будзе праведзены справядлівы суд, магчыма, пакліканы спецыяльны трыбунал, які будзе праводзіць следства, які будзе праводзіць судовае паседжанне адносна таго, што адбылося не толькі за гэтыя 2 месяцы ў Беларусі, а пачынаючы з 96-го году пасля перавароту канстытуцыйнага і па пытаннях зніклых, забітых апанентаў Лукашэнка ў 99-2000 годзе. Я думаю, што менавіта такім павінна было быць меркаванне ці пазіцыя чалавека, які займае даволі высокую, нават калі мы кажам пра сімвалічную пазіцыю ў беларускім грамадстве. Я думаю, што гэта была непрадуманы выступ Светланы Тихановскай, тым больш, што мы памятаем, як ввогуле гэтыя абяцанні гарантыяў скончваліся. Апошнія гарантыі Лукашенко хацела даць Ганна Канапацкая, калі скончвалася яе дэпутацтва ў мінулым годзе. Яна нават прапанавала цэлы закон, які б гарантаваў бы Лукашенко бяспеку і нават рэзідэнцыі нейкія, матэрыяльную базу пасля сыходу. І мы памятаем, якой вострай крытыкай сустрэлася яе пазіцыя нават з боку апозіцыйных структураў. І заяўляць знову пра гаранты, асабліва пасля тых драматычных падзеяў, якімі мы ўсе былі сведкамі. Фактычна сама Светлана Тихановская пацярпела ад рук гэтага рэжыму, і сям'я, і яна сама персанальна казаць пра нейкія гаранты недарэчна, не той час, не тое месца.
Вось, дарэчы, вы крыху апярэдзілі маё пытанне. Я адразу, як толькі прачытаў гэтую навіну пра гарантыі бяспекі, адразу ж прыгадаў Ганну Канапацкую і яе законапраект, з якім яна выйшла на самым прыканцы сваёй дэпутацкай кадэнцыі. Але вось гэты крок, гэты законапраект фактычна перакрэсліў яе далейшае палітычнае жыццё, то есть поставіў кропку і зганьбіў усю яе палітычную рэпутацыю, калі з пэўнымі там, дапушчэннямі там успрымалі як добрага апазіцыйнага палітыка, то тут можна сказаць, кар'ера яе на гэтым фактычна і скончылася. І зараз чуць такое ад Святланы Ціхановскай, падаецца, чалавек, калі ўсё ж таки прыйшоў у палітыку, не ёсць ж нейкія там ужо дасведчаныя людзі побач з ёй, тая ж самая Вольга Кавалькова, там з іншыя палітыкі, якія павінны былі падказаць, што казаць такое зараз, калі людзям яшчэ баліць, па-першае, а па-другое, гвалт да гэтага часу ўчыняецца на вуліцах, сапраўды неяк вельмі удар па іміджу добры вялікі. Згодны фактычна з кожным словам, і трэба сказаць, што вось якраз таки праглядаў, колькі раз Лукашенко давалі гаранты. Фактычна з 2006 году амаль кожны кандыдат ад апазіцыі даваў Лукашенко гаранты у выпадку, калі ён мірна сыдзе. І Александр Казулін, Александр Меленкевич, потым нават у 2010 годзе кандыдаты ад апазіцыі. І акрамя Канапацкай яшчэ была Тацяна Караткевич, якая таксама гарантавала. І я кажу, што гэта ўжо слова набыло абсалютна нейкі дэструктыўны сэнс. І яшчэ раз падкрэслю, што ў дадзеных умовах, у дадзенай сітуацыі казаць пра нейкія гаранты у выпадку мірнага сыходу, які ўжо не можа быць мірным, ужо па факту, гэта паспяховая, я лічу, палітычная памылка. І, канешне, вялікае пытанне да тых, хто зараз вакол Светланы Ціхановскай, тых кансультантаў, хто фактычна не прапрацаваў гэтае пытанне з ёй, не прадыскутаваў, і я думаю, што яно ўвогуле не павінна зараз узнікаць. Гэта не тая тэма, якую трэба абгаворваць, і не тая асоба, якой трэба даваць гаранты. Трэба даваць гаранты тым людзям, якія сёння змагаюцца з рэжымам, падтрымліваць іх, і вось менавіта ў гэтым накірунку больш выказвацца, а не думаць пра тое, што там мы зробім з Лукашенко. Пакуль што няма нават гаворкі пра тое, што ў бліжэйшыя часы ягоная ўлада можа абрынуцца ці скончыцца. Таму яшчэ раз падкрэслю, не той час. Я думаю, чым раней Светлана Ціхановская выступіць з нейкім, скажем, паясненнем адносна таго, што яна мела на ўвазе, а магчыма нават і зменіць сваю пазіцыю, тым лепей для яе, бо гэта, безумоўна, нейкім чынам падрывае хутчэй яе палітычны імідж, чым дае нейкія пазітывы ці плюсы. Маргарыта Акуліч спрачаецца з вами, магчыма, і за мной, бо я таксама дзесьці вашу пазіцыю падзяляю. А што, лепш хай памрэ шмат людзей, а вы гатовыя памерці? Вы хочаце суда, і я хачу, але спачатку паспрабуйце яго арыштаваць. Давайте, вось, я там ужо адказаў на гэтае пытанне. Логіка. Мы не можем, як беларусы, яго арыштаваць, яго зрынуць. Тады, калі мы не можем яго зрынуць, пра якія гаранты вядзецца гутарка, калі ён сам сябе гарантуе, і самая лепшая гарантыя для яго гэта ўтрыманне ўлады. Толькі ў выпадку таго, калі мы можем яго зрынуць, можна нават думаць ці прапаноўваць нейкі выхад з сітуацыі, казаць, што вось палац твой аточаны, сілавікі твои збеглі, то маеш выхад, альбо цябе там вынесуць, альбо ты сам сыдзеш. Вось тады так, давайте, вось ёсць канкрэтныя умовы, пры якіх можна казаць пра гуманныя адносіны з дачынення да гэтага чалавека, то бок гарантаваць яму бяспеку на нейкі кароткі момант. Але пакуль няма умоваў, пры якіх яго можна скінуць, пра якія гаранты можна весці. Ён жа трымаецца за ўладу
не таму што ён баіцца, што яго заб'юць, а таму што гэта фактычна гарантыя яго жыцця і ніякія іншыя абяцанні, ніякія іншыя гаранты ці пазіцыі з боку альтэрнатыўных кандыдатаў апазіцыі для яго не маюць сэнсу. Але тут можна ў гэтай логіцы, ну я маю на увазе не вашу зараз, а вот там, скажем, Светланы Ціхановскай, калі даваць гаранты бяспекі Лукашэнку у тым выпадку, калі ён па-чалавечы і мірна сыдзе, то чаму не ісці далей тады? Ну тут ён сыходзіць, мы даем ему гарантыю для того, каб кроў больш не пралівалася, каб мір быў на гэтай зямлі, так лагічна тады даваць гаранты бяспекі і тым амапаўцам, якія збівалі, здзекаваліся і зневажалі людзей, міліцыянтам, ну, сілавікам, там, усім астатнім, каго хочуць людзі зараз прыцягнуць да адказнасці за іх злачынствы, ну, тады сказаць, ну, добра, тады і вам даем гаранты. Ну, логіка ж... Абсолютно верная логіка. Перад законам, у дадзеным выпадку у Новай Беларусі, усе павінны быць роўныя, ніхто не мае ў гэтым выпадку права на нейкі імунітэт, бо фактычна тое, што адбылося, гэта злачынства на дзяржаўным узроўні. Як я ўжо казаў, павінна быць у дадзеным выпадку люстрацыя ў дачыненні да ўсіх, хто прычыніўся да гвалтаў, фальсіфікацыяў, маніпуляцыяў, і гэта людзі павінны разумець, бо, ну, ведаеце, тут псіхалогія забойцы і тэрарыста. Ну, тут звычайна прыхільнікі кажуць і смяротнага пакарання, ці тыя, хто асуджаюць смяротнае пакаранне, яны сыходзяць з таго, што калі забойцы даць магчымасць, скажем так, вось ён забіў чалавека, але дзесьці там унутры думае пра тое, што, ну, вось, если я здамся паліцыі, то фактычна я, ну, скажем так, не буду забіты, і таму лепей здацца, чым каго-небудзь забіваць. Але ёсць і іншая логіка. Калі чалавек ведае, што няма ніякага смяротнага пакарання за забойствы, то я магу забіваць яшчэ больш людзей, бо мне за гэта нічога не будзе. Ну, давайте прыпомнім гэтыя драматычныя падзеі ў Нарвегіі, так, калі там звар'яцелы малады чалавек забіў каля 70 чалавек. Ну і сядзіць зараз пажыццёва, ўсё добра, гуманітарны падыход да гэтага. Ну, але мы маем на ўвазе, зараз мы размаўляем пра даволі сур'ёзную праблему дзяржаўнага тэрору, дзяржаўнага гвалту. І тут нейкага выбачэння, нейкага спраставання ці чыстага лісту не можа быць. Павінна быць люстрацыя, павінна быць следства, павінна быць пакаранне ў дачыненні да ўсіх, хто быў задзейснены ў фальсіфікацыях, хто быў задзейснены ў рэпрэсіях, і без менавіта празрыстага судовага працэсу, без вось гэтай ілюстрацыі, наўрад ці мы можам казаць пра тое, што Беларусь пачне жыць у новых умовах. Бо, ну, напрыклад, не было люстрацыі праведзена ў Расіі, не было люстрацыі праведзена ва ўкраіне, я не кажу пра па 2014 годзе, але таксама і нават пасля падзеяў на Майдане праблема з люстрацыяй забуксавала. Фактычна, і мы бачым у шмат якіх момантах вяртання той старой номенклатуры ў палітычныя працэсы ва ўкраіне. І я баюся, што калі мы зараз будзем даваць нейкія гаранты, будзем казаць пра тое, што люстрацыя не актуальна, і мы ўсе брацці, і мы павінны пра ўсё забыцца, то, адпаведна, усе тыя злачынцы, якія рабілі гэтае злачынства, мелі свой уплыў, яны застануцца, могуць застацца пры ўладзе, могуць уплываць на палітычныя працэсы. Тады ў гэтым выпадку Беларусь будзе ў такім замкнёным коле, і знову без ніякай справядлівасці, без судоў, без судовай нармальнай сістэмы, без нармальных прокурораў, без нармальнай міліцыі.
Ольга Улевич піша: слухайте, такое адчуванне, што гэта за вас дваіх, ну сэнсе вось за мяне і за вас, Павел, 80% беларусаў прагаласавала. Усё, што робіць Ціхановская, знаходзя падтрымку у звычайных людзей, а ваше меркаванне гэта ваше меркаванне. І тон, пусть яна хай яна ў бліжэйшы час нам усё патлумачыць, а яшчэ лепш усё выправіць, ну скажем так, неяк не зусім. Вольга, тут вот мяне на рэстрым збіраюцца усе каментары, якія ёсць зараз под нашим стрымам. Так вось, пакуль што з усіх шматлікіх каментароў, а іх ужо больш за 100, толькі Тейп Дима написал: конечно, такая сделка пахнет неважно, но, возможно, мир и будущее страны дороже. И так, і яшчэ одна каментатор таксама вот казаў, што можа быць усё ж таки так лепей зрабіць. Усе астатнія пішуць, што прабачаць і даваць нейкія гаранты яны не хочуць. Ну вось гэта тыя людзі, якія, я так разумею, пацярпелі, ці вы лічыце, што тут у нас сабраліся толькі крывапійцы і нейкія вот садзісты, а вот астатнія 80% яны цалкам падтрымліваюць Ціхановскую. Але ўсё ж таки, Павел, ну вот такое меркаванне ёсць, што 80% беларусаў прагаласавала за Ціхановскую і падтрымлівае безагаворачна усе вот яе рашэнні і прапановы. Давайте пачнем з таго, што мы не ведаем, колькі людзей якраз такі падтрымлівае, калі правесці сацыялагічнае пытанне. Ну, прынамсі, вось вы тут ужо апісалі, як сітуацыя у каментарах выглядае. Падтрымліваюць менавіта такое, ну, не рашэнне, а прапанову. Ну, я б хацеў тут падкрэсліць вельмі важную рэч і вельмі небяспечную рэч. Светлана Ціхановская чалавек, яна, безумоўна, дзякуючы вось паяўленню ёй на палітычнай сцэне, яна змяніла канфігурацыю ввогуле сітуацыю ў краіне. І гэтага ніхто у яе ніколі не забярэць. Але яна чалавек, і як кожны чалавек памыляецца. І гэта не азначае, калі мы кажам пра 80%, якія яе падтрымалі, ці пра аналітыкаў, экспертаў, што яны без нейкага сумневу, без нейкай крытычнай ацэнкі павінны ўспрымаць усе яе выказванні. Калі нават гэтыя выказванні, як для мяне, падаюцца не зусім рацыянальныя, не зусім своечасовыя. А Светлана Ціхановская, якая, калі яна жадае працягваць кар'еру палітыка і несці на сябе вось гэты цяжар палітычны, яна павінна прыслухоўвацца да гэтых меркаванняў, не адкідаць іх, не крыўдзіцца, калі яны, можа быць, вострыя, і прыслухоўвацца. І тады, канешне, у будучым не будзе такіх недарэчнасцяў, на маю думку. І кожны беларус, я думаю, павінен разумець, што ідалаў у палітыкі не павінна быць. Павінны быць абсалютна рацыянальны падыход да лідараў, да прэзідэнтаў, да кіраўнікоў дзяржавы, інакш мы ізноў вяртаемся ў той аўтарытарызм, дзе ёсць добры цар, а ўсе вакол яго кепскія. Крытыка неабходна, яна павінна быць, нават не гледзячы на тое, што Светлану Ціхановскую тут большасць падтрымовая. Просты прыклад з такога бытавога жыцця. У кожнага ёсць дзіця, у кожнага сын, дачка, якія, як кожны бацька, вельмі любіць гэтае дзіця і імкнецца яго выхаваць. Но калі мы любім, гэта не азначае, што мы не можам крытыкаваць, што не можам на нешта указваць і накіроўваць, магчыма, у іншы бок дзеянні ці словы, мыслі той ці іншай асобы. Таму не выключайце і ні ў якім разе не трэба падыходзіць менавіта так і рацыянальна да лідара, што ўсё, што яна кажа, ўсё, што яна робіць, гэта абсалютная праўда ў апошняй інстанцыі.
Цалкам згодны. Ну вот Вольга нам ўсё ж таки показываешь на тое, что мы не умеем крытыкаваць, правильно трэба вучыцца. Но Вольга, я спадзяюся, вы нас навучыце правильно крытыкаваць, асабліва тых людзей, за якіх прагаласавала 80%. Тым не менш, Жанна Демидова піша: ўсё, пра што вы кажаце, гэта нам зразумела. Нам не зразумела, як зрынуць Лукашенко. Раскажыце ваши прапановы, як вы гэта бачыце. Вось бачна вам адтуль з Варшавы, Павел, як зрынуць Лукашенко? Зрынуць Лукашенко зараз ужо сітуацыя вельмі цяжкая. Ну, беларусы выбралі такі больш мірны працэс, скажем так, задавлівання праз пратэсты, магчыма, праз дэманстрацыі, праз страйкі, забастоўкі. Ну, на дадзены момант такога абсалютнай рэкамендацыі, як яго зрынуць, фактычна няма. Быў той момант, калі загінулі людзі, калі узбудзілася і паўстала амаль уся краіна, но але да радыкалізацыі, як мы памятаем, не дайшло. Ўсё ж такі ёсць пэўныя псіхалагічныя бар'еры, якія змушаюць беларусаў трымацца ў межах годнасці чалавечай, не ісці на тэрор услед за тэрорам, які вядзе беларуская дзяржава супраць беларусаў. Ну, я думаю, што гэта сённяшняя барацьба, яна пераўтварыцца ў доўгатэрміновую барацьбу, вельмі працяглую, у працэсе якой будуць адкалвацца паступова нейкія сегменты дзяржаўных інстытутаў. Я думаю, што вось у дадзеным выпадку, калі мы бачым, што адбываецца ва універсітэтах, вось гэтую салідарнасць студэнтаў і настаўнікаў са студэнтамі, тыя працэсы, якія адбываюцца на прадпрыемствах, варта фарміраваць уласныя нейкія паралельныя структуры, магчыма, нават на ўзроўні меснага кіравання, як, напрыклад, гэта адбываецца у некаторых мікрараёнах Менску. То бок, так ці інакш, трэба чакаць і рыхтавацца да доўгатэрміновай барацьбы. І тут нейкія прапановы гарантыяў ці застрашэння Лукашенка, яны ніякай ролі не згуляюць. Лукашенко баіцца толькі выключна такога масавага напору. Ён баіцца абсалютна усеагульнага нацыянальнага ўздыму. І пакуль што сістэма намагаецца адаптавацца да тых пратэстаў, якія маюць месца у Беларусі. Ну, як элемент такога ціску, псіхалагічнага ціску, гэта тое, што робяць зараз жыхары Беларусі, тыя, хто пратэстуюць, гэта здымкі, фотаздымкі тых людзей, амапаўцаў ці ціхароў, якія ўдзельнічаюць у рэпрэсіях супраць беларусаў. І менавіта вось гэты псіхалагічны ціск ёсць адзін з фарматаў барацьбы з сістэмай і паступовае адсяканне інстытутаў улады, інстытутаў дзяржаўных ад сістэмы. Зразумела. Коротко, можа быць, на заканчэнне. Вот пра перамовы 14 верасня Лукашенко і Пуціна мы ведаем толькі пра атрыманыя 1,5 мільярды крэдыту. Ну і ўсё. Фактычна пагаварылі там пра нешта. Вот Шайгу зараз у Мінску, гэтыя вайскоўцы расійскія, рэзерв гэты адведзены ад беларускай мяжы. Але ці бачыце вы пагрозу у гэтай паляпшэнні нібыта стасункаў паміж Пуцінам і Лукашэнкам? Безумоўна, гэтая пагроза была заўсёды, яна ніколі не змяншалася. У дадзенай сітуацыі Расія мае карт-бланш, калі мы кажам пра ціск на дыктатара, фактычна. Трэба так казаць пра Лукашенка. Тут, я думаю, што будзе некалькі накірункаў ціску і прасоўвання інтарэсаў Расіі ў Беларусі. Это вайскова-стратэгічнае пытанне. Тут узнікае знову тая тэма, якая была на нейкі час забытая вайсковай базы ў Беларусі, у Бабруйску, а магчыма ў іншых месцах, магчыма нават некалькі вайсковых базаў. Гэта яшчэ большая інтэграцыя вайсковага кіравання беларуска-расейская, менавіта пад кантролем Расіі, стварэнне нейкіх агульных
сістэму по тыпу супрацьпаветранай абароны, якая кансалідавана і інтэграваная з Расіяй. Гэта першы момант. Другі момант пытанне інтэграцыі далейшай. Яны таксама не адкладзены, нягледзячы на тое, што Пуцін там знайшоў іншую формулу утрымання пры ўладзе. Зараз гэта пытанне пашырэння геапалітычнай прасторы расійскай і праз падпісанне 31 мапы по праграме паглыбленай інтэграцыі. Ну і трэці момант, магчымыя працэсы прыватызацыі расійскім буйным бізнесам, алігархатам беларускіх прадпрыемстваў. Фактычна толькі так Лукашенко можа расплачвацца за тыя гранты, якія атрымаў ад Масквы. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Павел Усаў, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, палітычны аналітык. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Слухайце і глядзіце нас.